захоўвалі ў дрывотні ці ў паветцы? Я лічу, што у кубле захоўвалі калёса. Увогуле красіва, піша байкі. Але я гэтым не ўпэўнена зараз. Якімі мы павінны быць сёння? Разумнымі? Ну, я курском ворон читать, так и здесь ровям дули показывать. Дочка, а у дочки будут... Дети. Кабан. Вялікі. По характеру. Магчыма. Наглы. Вы убачылі? У гэтым я ўпэўненая. А Руслан? Таксама ўпэўнены, як і Дар'я. Дзякую вам за трывалыя веды. Практычна ўсё адгадалі з першага разу. Слоік, чыгунка, кажан. Такія словы нашым мовазнаўцы называюць безэквівалентнымі. Чаму? Ды таму, што яны не маюць аднаслоўнага адпаведніка ў рускай. Спадзяюся, шаноўныя, што вы з лёгкасцю разабраліся, што тут стекляная банка, што железная дорога, а што летучая мыш. У эфіры інтэлектуальна-забаўляльная праграма «Сваімі словамі». Я, Алена Трацэнка, і мы пачынаем. Сёння правяраць на трываласць свае веды па мове і літаратуры, а таксама выпрабоўваць сваю рашучасць і вытрымку будуць навучэнцы. А вось якой навучальнай установы зараз мы даведаемся. Добры дзень! Добрый дзень. Мы ўсе навучэнцы Гомельскага дзяржаўнага машынабудаўнічага каледжа. Мы навучаемся на розных курсах, але мой аднагрупнік сёння з'яўляецца маім супернікам. Мяне завуць Міцура Дар'я. Маё хобі – гэта напісанне апавяданняў і вершаў. Дзякуй вам, шаноўная Дар'я. Слова вашаму сябру. Добрый день, меня зовут Барон Руслан. Я научаюсь по специальности программирования информационных технологий, и мое хобби тесно связано с моей будущей профессией. Это программирование разных задач. Давайте знакомиться с другой командой. Добрый день. Добрый день, меня зовут Катерина. Я навучэнка першага курса, вучуся на программиста. Мое хобби – это танцы. Добрый день, меня зовут Ярмошин Степан. Я навучэнец другого курса по специальности программист. Мое хобби – это даследчая дзейнасць и таксама программирование. Шановные удзельнікі, за ходам нашай гульні назірае пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры, эксперт нашай праграмы Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам сваімі словамі валодаць больш дасканала. Маё шчырае прывітанне сённяшнім удзельнікам чарговай гульні віктарыны сваімі словамі. Сардэчна вітаю вас, дарагія нашы тэлегледачы. Гульцам-удзельнікам зычу удалай гульні, трапных адказаў, цудоўнага настрою. Думайце па-свойму, па-свойму кажыце, родным словам даражыце. І ведаеце, у мяне ў кожнай кішэньцы ёсць балаў па жменьцы. Той, хто эксперта здольны здзівіць, тыя балы сабе зможа ўхапіць у канцы праграмы. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добра, дзве лепей. Удваіх лягчэй дамовіцца і прыйсці да адной высновы. Не бойцеся даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. Памылковы варыянт будзе пазначаны вось гэтак. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго умовы. Давайце з імі пазнаёмімся. Каманды перакладаюць словы, словазлучэнні з рускай мовы на беларускую. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Шановныя удзельнікі, першы конкурс – гэта конкурс на хуткасць, на рэакцыю. У ім вам спатрэбіцца тая кнопка, якая ёсць на вашых стойках. Увага! Пачынаем. Першае слово. Вопрос. І першымі былі Сцяпан і Кацярына. Пытанне. Так і ёсць. Наступнае адразу берега. Берагі. Гэта правільны адказ. Берагі. А вось такое слово родина. Калі ласка, Даша, Руслан. Радзіма. Дакладны адказ. Увага. Роза. І зноў Даша, Руслан. Ружа. Беспамылкова. Наступнае. Щедра.
Ізноў Даша, Руслан. Шчыра. Шкада, щедра, шчодра перакладаем. Наступнае слово, увага, звёздный. Сцяпан, Кацярына. Зоркавый. Шкада, зорны перакладаем гэтае слово. Аднажды. Першымі былі Даша і Руслан. Аднойчы. Правильный адказ. Вельмі часта выкладчыкі падчас урокаў прапануюць утачніць. Калі ласка, Даша. Удакладніць. Так і ёсць. Зараз перакладаем словазлучэнне. Увага. Встреча в деревне. Сцяпан, Кацярына. Сустрэча ў вёсцы. Беспамылкова. Вести к реке. Даша и Руслан были першими. Весці да ракі. Малайчина. А вот такое словозлучение никогда не было. И зноў Даша, Руслан. Ніколі не было. Ніколі не было. Беспомылково. Все больше и больше. Кацярына, Сцяпан. Калі Все ласка. болей і болей. Все более и более, ці все больше и больше. Выдатна. Команды хутка справіліся з першым заданнем. На гэты момант лік у гульні 30-70. Першы этап пройдзены паспяхова. Цяпер паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе удзельнічаюць два сапернікі, якія прадстаўляюць розныя каманды. Давайте пазнаёмімся з умовамі конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў, выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. Засталося вызначыць, хто тыя сапернікі. Хто гэта будзе? Ад вашай каманды Каця, Сцяпан, хто? Давайте я. Сцяпан, Даша, Руслан, хто? Я буду. Зразумела, Сцяпан і Даша. Праходзьце, калі ласка. Шановныя Даша і Сцяпан, некаторыя словы з тых, што вы пачуеце, магчыма, пададуцца вам зусім незнаёмыя. Некаторыя, магчыма, вы калісьці чулі. І вось вам трэба будзе вельмі хутка вызначыць, што яны абазначаюць. Увага, першае слово. Чапяла – гэта прылада. А хто ёю карыстаецца? Кухар, шавец, кравец ці муляр? Калі ласка, і першым быў Сцяпан. Я думаю, што чапялой карыстаецца кухар. Гэта правільны адказ, малайчына! Капец, вось такое слово. Што сяляне ў ім захоўвалі? Адзенне, дровы, малако ці агародніну? Даша была першая, я не памылілася? Я лічу, што ў капцы захоўвалі дровы. Дровы захоўвалі ў дрывотні ці ў паветцы, а вось у капцы захоўвалі агародніну. Слова «дыля». Так называлі палавіну альбо чвэрць. А вось чаго? Бохана хлеба, хаты, вяроўкі ці бервяна? Сцяпан першы. Я лічу, што дыляй называлі бохан. Шкада, неправільны адказ. Дыляй называлі палавіну альбо чвэрць расколатага ўздоўж бервяна. Рымар – гэта прафесія, вы чулі. А вось з чым, з якім матэрыялам працаваў майстар? Гліна, скура, камень, дрэва. Даша першая, калі ласка. Я лічу, што рымар працуе са скурай. Дакладна, малайчына! Майстар, які займаецца вырабам раменнай вупражы конскай збруі, вядома, яна са скуры. Шановныя Даша і Сцяпан, дзякуй вам вялікі за гульню. Праходзьце, калі ласка. Шановны Руслан, Кацярына, першае слово для вас. Каваль.
Гэта прафесія, з чым працаваў майстар: гліна, камень, метал, дрэва. І першым быў упэўнены Руслан, калі ласка. Я лічу, што каваль работаў з металам. Гэта правільны адказ. Рабочы майстар, які займаецца і сёння коўкай металу. Так, а вось зараз, шаноўныя Руслан і Кацярына, такое слово, якое ўжываецца толькі ў множным ліку. Слова «гоні». Гэта вялікі кавалак, вялікі адрэзак. А вось чаго? Часу, вяроўкі, тканіны, зямлі, калі ласка. Каця першая. Я лічу, што гоні гэта адрэзак вяроўкі. Гоні. Так называлі вялікі адрэзак зямлі, такая доўгая паласа зямлі, нівы. Шаноўная Руслан, Кацярына, яшчэ адно слово. Лякала. Гэта прылада. Хто імі карыстаецца лякаламі? Муляр, кухар, кравец, касец. Калі ласка, Каця. Я лічу, што лякала, гэтым пользуецца муляр. Прафесійна. Лякаламі карыстаюцца, Руслан, хто? Я разважаю, што это кравец. Кубел. Што сяляне ў ім захоўвалі? Малако, адзенне, дровы ці калёсы? І першым быў Руслан. Я лічу, што кублі захоўвалі калёса. Кубел – гэта дзежка з вушкамі і векам, звычайна для захоўвання прадуктаў і адзення. Каця, Руслан, гэта была цудоўная гульня. Праходзьце, калі ласка. На рахунку Кацярыны і Сцяпана 40 балаў, 90 балаў. Дар'я, Руслан. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа наступны конкурс. Увага, яго умовы. Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу 10 балаў за адзін фразеалагізм. Шаноўныя удзельнікі, зараз на экране з'явяцца два канверты. У кожным з гэтых канвертаў фразеалагізмы і іх тлумачэнні пераблыталіся. Вам трэба будзе правільна іх супаставіць. Я прапаную Кацярыне і Сцяпану выбраць адзін з двух канвертаў, які вам падабаецца больш. Давайте першы. Першая каманда выбірае першы канверт. Вельмі добра. Шаноўныя Кацярына, Сцяпан, вы бачыце тлумачэнні: ашукваць, гультайнічаць, правучваць, усхваляць. Фразеалагізмы будуць з'яўляцца па чарзе. Я вам скажу, што тлумачэнне можна выбіраць і некалькі разоў, калі вы разумееце, што зрабілі памылку. Але ў такім выпадку балаў будзе толькі 5. Першы выраз для вас. Вераб'ям дулі паказваць. Што гэта значыць? Ашукваць, гультайнічаць, правучваць ці ўсхваляць? Я думаю, гэта гультайнічаць. Я Я курском ворон считать, так и здесь воробьям дули показывать. Мне кажется, это гультайничать. Нам здаецца, гэта гультайнічаць. Вы адзіныя ў сваіх думках, так? І Катя, і Сцяпан выбіраюць варыянт, калі ласка, Сцяпан. Мы выбираем гультайничать. Так, добра, я прымаю адказ. Вераб'ям дулі паказваць, гэта значыць гультайнічаць. Складанасць гэтага конкурсу ў тым, што адразу мы не будзем ведаць, правільна вы адказалі ці не. Зразумелі? Толькі ў канцы конкурса. Наступны выраз ваш. Спяваць песні. Усхваляваць. Усхвалять. Усхваляць. Нам здаецца, гэта усхваляць. Вось так хутка. Не ашукваць, не правучваць. Усхваляць, прымаць адказ. Да. Кацярына, калі ласка, яшчэ раз агучце выраз і яго тлумачэнне. Нам здаецца, спяваць песні гэта усхваляць. Добра, прымаем адказ. Дзякуй вялікі. Паглядзім, які трэці выраз ваш. Здымаць стружку. Правучаць. Правучваць. Правучваць.
Стружку. Ашукваць, гультайнічаць, правучваць, усхваляць. Я думаю, правучваць. Я тоже так думаю, что провучивать. Сцяпан, вельмі хочацца пачуць упэўнены мужчынскі голас. Я лічу, что здымаць стружку – это провучивать. А Катя гэтак жа лічыць? Да. Згодна, гэта вельмі важна, каб дамовіліся. Дзякуй, прынялі такі варыянт. І яшчэ адзін выраз. Замыльваць вочы. Ашукваць. Ашуквать. Дакладна. Замыльваць вочы ваш адказ? Ашукваць. Добра. Дзякуй вам за адказы. А цяпер давайце паглядзім. Ці супалі фразеалагізмы з іх значэннямі? Праверым, калі ласка. Вераб'ям дулі паказваць, гультайнічаць, спяваць песні, усхваляць, здымаць стружку, правучваць, замыльваць вочы, ашукваць. 100% трапілі ў цэль. Малайцы. Што я вам скажу? Генератар выпадковых лікаў вось такім паспяховым гульцам, як Катя і Сцяпан, вызначае пэўную колькасць балаў у падарунак за тое, што не зрабілі ні адной памылкі. Давайте паглядзім, колькі балаў вам налічаць за тое, што вы разумныя, прыгожыя. 40 балаў вашы. А у Дашы і ў Руслана таксама ёсць стымул імкнуцца да 100% выніку і атрымаць падарунак ад генератара выпадковых лікаў. Другі канверт, калі ласка. Без розніцы, хутка бегчы, хутка знікнуць і моцна крычаць. А зараз першы выраз на экран. Як маланкай спаліла. Што гэта значыць? Наш адказ – хутка знікнуць. Як маланкай спаліла, хутка знікнуць. Добра, прымаю адказ. Дзякуй вялікі. Наступны выраз. Як з гусі вада. Без розніцы. Так само лічу. Без розніцы. Мне так цікава, вы нават не разглядаеце другія варыянты. Вы убачылі? Гэта я упэўненая. А Руслан? Так само упэўнены, як і Дар'я. Так, як з гусі вада, без розніцы. Прымаю, дзякуй вялікі. А наступны выраз. Як іерыхонская труба. Моцна крычаць. Да, так. Вы упэўнены? Я упэўнен. Дашечка, а чаму так? Магчыма, труба, значыць, моцна крычаць. Труба гучна грае, так, гучныя гукі выдае. Атрымліваецца так. Моцна крычаць, наш адказ. Дзякуй вялікі, прынялі ваш адказ. І апошні выраз для Дашы і Руслана. Як жару хапіўшы. Хутка бегчы. Руслан? А так само лічу, што гэты выраз адпавядае адвету хутка бегчы. І гэта цудоўна, што вы таксама лічыце. Дзякуй. Адзінства ў камандзе гэта добра. Давайце глядзець, ці супалі фразеалагізмы з іх значэннямі. Правяраем. Як маланкай спаліла, хутка знікнуць. Як з гусі вада, без розніцы. Як іерыхонская труба, моцна крычаць. Як жару ухапіўшы, хутка бегчы. 100% попаданне. Дзякуй вялікі. Чакаем генератара выпадковых лікаў. І яго падарунак вам, калі ласка. Можа быць 40, 30, 20, 10, 30 балаў вашы. Завяршыўся трэці конкурс, і пасля яго лік у гульні 120 на 160. Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент. З паўслова старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у чацвёртым туры нашай віктарыны. Умовы конкурсу. Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 20 балаў. Застаецца даведацца, хто гэтае выпрабаванне пройдзе першым. Каманда, у якой Катя і Сцяпан, ці Даша і Руслан? Наша команда будет першая. Сцяпан і Кацярына, мы вас запрашаем.
Шановные Сцяпан и Кацярына, выпрабаванне для вас. Вы першие, смелые. Першы слайд для вас. На гэтым катаюцца зямой. Гэта санкі. Да. Малайчына. Наступны слайд. Гэта я, гэта род. Жанчына, Младше. дзяўчына, Суфікс. дзяўчынка. Да. Цудоўна. Наступны слайд. Гэта жанр фільма. Ужасы, Там розныя жывёлы неабычныя. фэнтэзі, фантастика. Да. Малайчына. А зараз Сцяпан і Каця будзе прыметнік, які адказвае на пытанне «які?», калі ласка. Шар на дыскатэке. Бляскучы. Да. Цудоўна атрымалася, а цяпер памяняйцеся месцамі. Зараз Сцяпан будзе тлумачыць, Кацярына адгадваць, калі ласка. Там есть твоя маці, твой Дом. баць. Хата. По-беларуску. Хата. У общем смысле. Ад нараджэння до смерти. Жыццё. Наступны слайд. Калі ты станешь узрослой, у тебя будут Сям'я. дочка, а у дочки будут Дзеці. и кто приходится яны Внуки. тебе? А у адзіночным ліку? Внук. Наступны слайд. Ёсць такие предметы ў школе з кнігамі, з сачыненнями, Руская мова. Руская літаратура. без рускага. Літаратура. Да. Зараз вам давядзецца тлумачыць прыметнік, які адказвае на пытанне «які?». Мужчына, які занимаецца ў спортзале, можа падняць Моцны. Шановная Кацярына і Сцяпан, гэтыя апладысменты вам. Як падзяка за гульню. Праходзьце, калі ласка. Увага, першы слайд для тлумачэння для Руслана. Это тое, на чым катаюцца па льду. Коньки. Калі ласка, Руслан, наступны слайд. Той, хто займаецца спартыўнымі кружкамі дзіцячымі. Наставник по физкультуре. Той, хто займаецца дзіцячымі спартыўнымі секцыямі, але не настаўнік. Тренер. Наступны слайд. Гэта вялікая трагедыя, якая была з нашай страной 80 гадоў назад. Вялікая айчынная. Война. Правильный адказ. Зараз, шановны Руслан, вы патлумачыце прыметнік. Ён адказвае на пытанне «які?». Які мы павінны быць сёння. Разумными. Такое, вот як вясёлы, только яшчэ лучше, лепей. Радостны. Счастливы. Вельмі добра гулялі, памяняйцеся, калі ласка, месцамі. Шановная Даша, зараз вам давядзецца тлумачыць. Увага. Это хитрая, рыжая. Лисичка, Яе дитя маленькое. лисяня. Малайчына. Добра, наступны слайд. Билеты ты берешь на Кассы, одна. касса. Малайчына. Калі ласка, наступны слайд. Унушенного сгорания. Рухавик. Малайчына! Вот што значыць навучацца ў машынабудаўнічым каледжы. І дзяўчаты, і хлопцы вельмі добра. Я б сказала, цудоўна ведаюць слова «рухавік». Дзякуй. І яшчэ адно слова «прыметнік», які адказвае на пытанне «які?». Руслан, увага. Кабан. Вялікі, По характеру. Магчыма. наглы, Неспокойный, а рухавы, не домашний, а дзікі. Завяршыўся гэты конкурс. З вами было весела і цікава. А гэтыя апладысменты вам, шановная Даша і Руслан. Праходзьце. Чацвёрты конкурс прынёс новыя балы. Паглядзім, Кацярына, Сцяпан.
280. Дарья, Руслан. 320. Урыўкі з класічных літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе, але спачатку пазнаёмімся з яго умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 да 10 залежыць ад колькасці спроб. Шановная Кацярына і Сцяпан, зараз для вас прагучаць вершаваныя радкі. Увага! Таму ўжо будзе мусіць згод вучэбную стральбу праходзіла пяхота. Дык вось, страляў аднойчы ўзвод, ці можа нават рота, а тут раптоўна шэф вярхом аднекуль шасць. Цікава паглядзець, а як страляе часць. Шановныя, вы паслухалі радкі, вызначылі, што гэта за жанр. Думаеце, а хто ж мог напісаць гэтыя радкі? Якуб Колас, Кандрат Крапіва, Янка Купала ці Уладзімір Караткевіч? Я мушу нагадаць вам, што ў гэтым конкурсе ёсць па сутнасці 4 спробы. З кожнай спробай вы будзеце губляць колькасць балаў. Калі з першага разу расказваеце, аддаеце правільны адказ, атрымліваеце 40, потым на 10 меней. Але у гэтым конкурсе вы можаце ўзяць падказку вядучай. Але каштуе яна вам мінус 10 балаў. Вашы меркаванні, калі ласка. Ну, мне кажется, гэта либо Крапіва, либо Караткевич. Я лічу, што гэта Крапіва. І мне здаецца, што гэта байка. Мне кажется, что это Крапіва. Я згодна. Я прашу вашага канчатковага адказу, шановная Кацярына і Сцяпан, калі ласка. Мы лічым, што гэта Крапіва. Кандрат Крапіва. І гэта правільны адказ. Прагучаў урывак з байкі «Махальнік Іваноў». Аўтар Кандрат Крапіва. Малайцы. Паслухаем заданне для Дашы і Руслана. Увага! З-за вугла вылазіць Рудзька. Гау-гау-гау, давай брахаць. За хвост коня кусае тюцька. Не адцягнуць, не адагнаць. Малыя дзеці тут гулялі, дзівілись многа і казалі. Па дурнаце не разабралі, дзіця малое, як ягня. А Рудзька дужшы за коня. Шановныя, Даша, Руслан, вам трэба вызначыць, хто з'яўляецца аўтарам гэтых радкоў. Якуб Колас, Кандрат Крапіва, Янка Купала, Уладзімір Караткевіч. Гэта нейкая байка. Увогуле Крапіва піша байкі. Але я гэтым не ўпэўнена зараз. Ну, можна рызыкнуць. Нагадваю, шановныя Даша, Руслана, што у вас ёсць падказка вядучай. Каштуе яна мінус 10 балаў. Усяго. Ты як лічыш? Хто гэта? Я лічу, що гэта Кандрат Крапіва. Адказвай. Я не ведаю. Я слухаю. Гатовы? Да. Руслан. Наша каманда лічыць, што гэты строкі напісаў Кандрат Крапіва. Рызыкнули. Не Кандрат Крапіва. Оказывается, байки писал не только ён. Якуб Колас, Янка Купала, Уладзімір Караткевіч. Мы лічым альбо Якуб Колас, альбо Янка Купала. Так. А магчыма, Уладзімір Караткевіч? Колас альбо Купала? Колас? Я лічу, што Колас. Але я не ўпэўнена. Зусім не ўпэўнена. Лічыш, Колас, давай. Так само адказвай. А вось зараз Руслан пераклаў адказнасць на плечы Дашы. Дашачка? Наша каманда лічыць, што гэта Якуб Колас. І гэта правільны адказ. Байка «Конь і сабака». Аўтар яе Якуб Колас. Паслухалі вершаваныя радкі, а зараз прагучаць радкі з прозы. І яны спачатку будуць для Каці і Сцяпана. Увага! Яму па душы быў і гэты глухі куток палесся, аб якім яшчэ дома так многа цікавага наслухаўся ад аднаго старога аб'ездчыка. І гэты народ з яго асаблівай моваю і звычаямі, так непадобнымі да мовы і звычаяў тых беларусаў, з гушы якіх выйшаў Лабановіч. Гэты некрануты край старажытнасці, якая на кожным кроку кідалася яму ў вочы. Шановныя Кацярына і Сцяпан, аўтары, партрэты якіх вы бачыце: Лукаш Калюга, Янка Купала, Янка Брыль, Якуб Колас. Хто напісаў гэтыя радкі, падумайце і адкажыце. Мне здаецца, што это Колас. Мне здаецца, што гэта Янка Брыль. Чагосьці. А дзе он быў? Лабанович. Это Колас. Уверена? Да. Хорошо. Слухаю. Нам здаецца, што гэта Якуб Колас.
Гэта правільны адказ. Шановныя ўдзельнікі, мы слухали урывак з трылогіі «На ростанях», кніга ў палескай глушы. І сапраўды яе напісаў Якуб Колас. Заданне для Дашы і Руслана. Увага! Данік, як і кожны з малых, меў не адну, а некалькі мянушак. То сівы, то гусак, то манька. Сівым яго празвалі за валасы, асабліва светлыя ўлетку, калі яны выгаралі на сонцы. Гусаком, таму што калісьці яшчэ пазалетась увосень хлопцу нагнаў страху стары Міронаў гусак. Манькай у іхняй вёсцы называюць левую руку. А Данік хацеў чамусьці быць ляўшою і ўсё страшыў, крычаў: «Вось як дам табе з манькі!» Шановныя знаёмыя радкі, мне падаюцца. Вельмі знаёмыя. Ваши разважанні, хто мог напісаць гэтыя радкі? Лукаш Калюга, Янка Купала, Янка Брыль, Андрей Макаёнак. Это что это? Или Брыль? Или Макаёнок? Или Янка Купала, или Лукаш Калюга? Да, может, на Янке Брыле сойдемся. Магчыма, адказвай. Мы лічым, што гэты твор напісаў Янка Брыль. Без падказак абышліся. Аповесць «Сірочы хлеб». Напісаў яе Янка Брыль. Дзякуй вам за вашы веды. Пасля літаратурнага конкурсу лік у нашай гульні 360-390. У фінальным этапе гульні вам спатрэбяцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вамі з'явіцца зараз крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі. Нагадаю, памятайце, дыграфы «дж» і «дз» займаюць 2 клетачкі. Увага, умовы конкурсу. Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. Я толькі дадам. Гэта адзіны конкурс, у якім ёсць падборы. Калі раптам каманда націснула, дала неправільны адказ, паспрабаваць адказаць і даць правільны адказ можа другая каманда. Даяце правільны адказ, атрымоўваеце на падборы 5 балаў. Калі ласка, крыжаванка, разгадваем яе зверху ўніз. Заданне. Удачу ў дасягненні чаго-небудзь назовём так. Калі ласка, Руслан, Даша. Мы лічым, што гэта слова «поспех». Вы маеце рацыю. Наступнае. Гэтую птушку, паводле прыказкі, не правядзеш на мякіне. Калі ласка, Катя, Сцяпан. Мне здаецца, што гэта верабей. Вераб'я не правядзеш на мякіне, малайцы. Наступнае пытанне хутка. Так рабілі нашы дзяды. Не садзілі курыцу на яйкі ў гэты дзень тыдня. Калі ласка, Даша, Руслан. Панядзелак. Беспамылкова. Частина мовы, якая ўжываецца для сувязі слоў, частак складанага сказа і самастойных сказаў. Калі ласка, Руслан, Даша. Гэта слова «злучнік». Малайчына! Чаго паводле прыказкі без агню не бывае? Калі ласка, Сцяпан, Катя. Дыма без огню не бывае. Малайчына! Падбярыце антонім да слова «доўгі». Калі ласка, Даша, Руслан. Кароткі. Так і ёсць. Яна можа быць спетай і лебядзінай, харавой і сольнай, лірычнай і патрыятычнай. Сцяпан, Катя. Гэта песня. Беспамылкова. Каляровае рэчыва, што ўжываецца для пісання. Калі ласка, Руслан, Даша. Чарнілы. Так і ёсць. Лічэбнік 400 у родным склоне будзе гучаць так. Калі ласка, Даша, Руслан. 400. Малайчынка!
Увага! Можно сказать заметь, мяцелица, завируха. А можно и так. Коли ласка, Степан и Катя. Завер. Завер. Не, вельми хутка. Заметь, мяцель, завируха. Не. Завея. Гэта правильный отказ. Отгадайте загадку. З ялинки на ялинку, с галинки на галинку скача агенчик живых. Кто гэта, знаете вы. Ваверка. Так и ёсць. Гэта і здольнасць запамінаць, і запас уражанняў. Калі ласка, Степан, Катя. Гэта памяць. Так і ёсць, малайцы! Шановныя гульцы, а зараз наспеў час паслухаць нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, вельмі хутка праляцела гульня і прыйшоў час падводзіць канчатковыя вынікі. Але перад гэтым некалькі слоў пра апошнія два конкурсы. Назваць аўтара прапанаваных цытат заўсёды няпроста. У першую чаргу тут патрабуюцца веды, часам спрацоўвае логіка, інтуіцыя, нават падказка вядучай. Але вы настолькі добра ўсё ведалі, што вам логіка, інтуіцыя і падказкі не спатрэбіліся. Дзякую вам за трывалыя веды. Практычна ўсё адгадалі з першага разу. А вось крыжаванка прымільгнула хутка, як маланка. Адказы былі трапныя і імклівыя. Малайцы. Цяпер мне трэба разабрацца са жменькамі. Сёння ўразілі абедзве каманды. Гулялі вельмі годна. Давалі цудоўныя адказы. Я спачатку хацеў падзяліць балы папалам, але ўспомніў, як цудоўна тлумачыў фразеалагічныя выразы Сцяпан. Даволі рэдкі выраз. Вераб'ям дулі паказваць, гэта значыць гультайнічаць. Ён яго не ведаў, але ўспомніў лічыць варон і правёў сваю нейкую аналогію. І адказ атрымаўся трапным. Таму, Сцяпан, твоя каманда атрымлівае 20 балаў, а Даша і Руслан вам у скарбонку 10 балаў за вашы цудоўныя веды. Дзякуй вам за такую гульню цудоўную, якую вы сёння нам падаравалі. Телегульня своими словами завершается. И зараз мы доведаемся, кто перамог у гульни. Дарья, Руслан, 470, Катерина, Степан, 420. Усе удзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Няхай для вас не стане адкрыццём, што рымар працуе са скурай, рыхтуе раменную вупраж. Каваль з жалезам займаецца коўкай металу. Чапялой карыстаецца кухар, а лякалам – кравец. Говорите и пишите без помылок своими словами. З вами была Алена Траценко. До наступной сустрэчы. Для меня гэта была вельмі цікавая гульня. Дзесьці было цяжка, дзесьці лёгка, но ўсё ж гэта новыя знания. Гэта была вельмі прыемная гульня. Мне вельмі радасна тут было удзельнічаць. І калі была магчымасць, я б абавязкова паўдзельнічала яшчэ раз у падобнай гульні. Гэта быў мой першы тэлевізійны вопыт. Я пазнала многа новых слоў. Для мяне гэта мерапрыемства было вельмі захапляльным, і калі выпала мне яшчэ раз магчымасць, я бы яшчэ раз паўдзельнічаў.